навучанні 9 класу Караганаўскай сярэдняй школы дацэнка Алексей. На просторах інтэрнэту я натыкнуўся на часопіс «Свет авіацыі» 1999 года, дзе мяне зацікавіў артыкул пра лётчыка Сергея Даніловича Комліка. Прачытаўшы яго, я адкрыў для сябе, што Сергей Данілович вучыўся ў той жа школе, што зараз вучуся я. Я хачу сказаць пра гэта іншым, каб і астатнія ведалі аб укладзе беларускага народа ў дасягненні вялікай перамогі. У школьным краязнаўчым музеі захоўваецца асабістая лётная кніжка падпалкоўніка Сергея Даніловича Комліка, дзе на пажоўтых старонках памечаны апошні баявы вылет, які ён зрабіў 1945 года 25 красавіка. Ён бомбіў Берлін. У 1935 годзе ён закончыў сталінградскую ваенную лётную школу. Пачынаў сваю службу ваеннага лётчыка ў сярэдняй Азіі. Там і застала яго вайна. За некалькі дзён ён перавучыўся летаць на Іл-4 і адразу правілі на выкананне баявога задання. Ужо было болей 40 баявых вылетаў, калі бомбілі Істенбург. У той раз, не дасягнуўшы цэлі, самалёт Комліка быў атакаваны варожымі знішчальнікамі. Самалёт загарэўся. Сергей Данілович паспеў раскрыць парашут, і ў той жа момант самалёт узарваўся. Потым была цішыня незнаёмага лесу. Трэбна было ісці да сваіх. Арыентаваўся па зорках і ішоў. Пераадольваў 40-45 кіламетраў за ноч. Такі вёсак, хутароў мінуў, не памятаў. Дарогі да партызан ніхто не паказваў. Так дайшоў да Гродна. Ноччу горад бомбілі нашы. Гэта надало сіл. Нарэшце Комліку пашанцавала. Ён сустрэўся з партызанамі атрады імя Варашылава, брыгады імя Суворова. Усё расказаў камандаванню, на шчасце яму паверылі. Рашылі падабраць пасадачную пляцоўку, каб прымаць самалёт з вялікай сям'і для перапраўкі параненых. 10 месяцаў партызаны прымалі наш самалёт у тыл ворага. В снежні 1943 года лётны састав партызанскіх атрадаў быў адправлены ў вялікую зямлю. На Іл-4 да канца вайны ён зрабіў яшчэ 80 баявых вылетаў. Тут быў паказаны сам Сергей Данілович, пачотная грамата, яго дакументы і асабістая лётная кніжка. Яго ратны подзвіг як лётчыка і партызана быў адзначаны 3 ордэнамі Чырвонага Сцяга, ордэнам Александра Невскага, ордэнам Айчыннай вайны, ордэнам Чырвонай Зоркі і шматлікімі баявымі медалямі. У мірныя дні лятаў на цяжкіх бамбардзіроўшчыках. У 1958 годзе зволіўся ў запас. Пахаваны падпалкоўнік Сергей Данілович Комлік у Дараганове, дзе прайшлі яго годы дзяцінства і юнацтва. Усім дзякуй за ўвагу!